редактор. Мы размаўляем про номер 6. Тут у нас рыцарства. Можно доведаться про место, где живут вужи и рыцары, увогуле про то, что такое рыцарство сегодня, и почитать интервью с гуртом Хартвуд. Молодость ТВ. Молодость номер 6. Коротко и непросто. Колумністка буде представлена у дадзеным выпадку Кацярынай Захарэвіч, якая раскажа про море і лужыны. Што рабіць, калі хочаш у мора, а побач толькі лужына. У гэтым тэксце я шмат раскажу про хлусню, раскажу про яе чэсна-чэсна, без слова хлусні. Суплікацыя віленскага збору да гера Мартина Лютера, ксяндза Мікалая Бурхарда, свайго міністра, які ў суботу, лезучы па курэй, зваліўся з драбіны і меў гонар зламаць шыю. Вось такі твор у перакладзе са старапольскай мовы Ірыны Зімневай і з прадмовай Владзіміра Кароткага друкуецца ў нашым праекце «Варштат». А яшчэ прачытаць пераклад шведскай балады на беларускую мову. Анхела Эспіноза Руiz раскажа гісторыю стасункаў з цудоўным творам Антуана де Сент-Экзюпері «Маленькі прынц» і прысвяціць гэты тэкст свайму сябру Артёму. Увогуле тут у нас шмат рэкламных праектаў, у лепшым сэнсе рэкламных праектаў, тых праектаў, якімі мы можам ганарыцца. Дзякуй за ўвагу. Пішыце, пішыце, пішыце і чытайце, чытайце, чытайце. А калі ўсё ж такі вам часам надоедае працаваць з тэкстам, то гэта адна з прычын наведаць наш канал.